Продуктов купила на всякий случай. На 2 недели, чтобы хватило на карантин. Не верю я в это, не верю. У во што не верыце? В это коронавирус не верю. Увогуле ці тое, што ў Жыткавічах яго знайшлі? Можно сказать, что трошки и ввогуле. Горад Жыткавіч у Гомельскай вобласці стаў першым раённым цэнтрам, дзе ў пацыента зарэгістравалі каранавірус COVID-19. Прычым гэты чалавек, як цяпер вядома, не быў за мяжой. Мы прыехалі ў Жыткавічы, каб даведацца, ці навіна пра каранавірус змяніла жыццё ў горадзе. Конечно, изменилось. А што цяпер зараз? Лучшее обслуживание осталось, меньше народа стало. А мала людзей там цяпер? Да. Кожныя 3 гадзіны ў гэтай паліклініцы праходзіць дэзінфекцыя. Так нам пра гэта распавяла загадчыца паліклінікі. Таксама ад учора і лекары, і пацыенты, што сюды прыходзяць, абавязаны насіць медычныя маскі. Дадатковыя меры бяспекі прымаюць і на месцы, дзе працуе жанчына з каранавірусам. Як нам распавялі яе калегі, у панядзелак на прадпрыемстве праходзіла дэзінфекцыя, а частку супрацоўнікаў забралі ў Гомель для праверкі на каранавірус. На Гомель отправили ее еще людей с завода, с которыми она общалась. Та женщина и с температурой стояла, анализы сдавала в поликлинике. А як вы думаеце, ці павінны пазакрываць нейкія дзяржаўныя арганізацыі? Конечно, конечно. Школы? Конечно. Ну, сейчас школы до 1 апреля где-то каникулы. Конечно, должны, потому что от одного все пойдут болеть. Ну, вы знаете, я придерживаюсь тому, наверное, что все-таки надо меньше находиться в массовых местах. Больше находиться дома по возможности, особенно нам, пенсионерам. У горадзе няма аніякай панікі і ўсё даволі спакойна. Але мясцовыя жыхары наракаюць, што ўлады гораду іх недастаткова інфармуюць, а гэта спараджае шматлікія чуткі.